Сёння паговорым пра карупцыю. Як так атрымалася, што праз 32 гады, як да ўлады прыйшоў самаабвешчаны змагар з карупцыяй, яе зрабілася толькі больш? Чаму міжнародны рэйтынг карупцыйнасці Беларусі за апошнія гады радыкальна пагоршыўся? А пакуль напішыце ў каментарах, ці сустракаліся вы ў жыцці з беларускай карупцыяй і што гэта былі за сітуацыі. Днямі беларускія сілавікі затрымалі 44 службовыя асобы з прадпрыемстваў розных галінаў: аграпрамысловага і паліўна-энергетычнага комплексаў, ЖКГ, будаўніцтва, транспарту, адукацыі да іншых. Паводле прэс-службы Міністэрства ўнутраных спраў, яны гадамі атрымлівалі хабары ад удзельнікаў тэндараў у абмен на гарантаванае прасоўванне іхніх камерцыйных інтарэсаў. Службовыя асобы забяспечылі выбар патрэбных арганізацый у якасці дастаўнікоў, спрыялі прыёмцы тавараў і кантралявалі своечасовую аплату за даставы. Натуральна, узнікае заканамернае пытанне. Як такое магчыма ў краіне, якой ужо, паўтаруся, 32 гады кіруе чалавек, які менавіта на тэме барацьбы з карупцыяй прыйшоў да ўлады? Нагадаем, калі хто, можа, запомніў, забыўся, што Лукашенко праславіўся на всю Беларусь у снежні 93-го году адразу пасля свайго так званага антыкарупцыйнага дакладу, які фактычна быў стартам ягонай прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Давайте зараз глянем одно нечаканае відэо з 94-го году, дзе ўжо абраны прэзідэнтам Лукашенко дае інтэрв'ю расійскаму тэлебачанню на фоне тады яшчэ дзяржаўнага чырвона-белага сцяга. Вы помните вот предвыборную кампанию в Республике Беларусь и как ее подавала пресса, прежде всего российская пресса. Ну вот, Лукашенко на коне коррупции проскакал президентское кресло и так далее. Так вот, Лукашенко, простите меня, пожалуйста, за нескромность, в свое время взбаламутил белорусское общество для того, чтобы противостоять подобным проискам. Так, і выйшла так, што змаганне з карупцыяй Лукашенко зрабіў перпетум мобіле, вечным рухавіком сваёй палітыкі. Традыцыйна некалькі разоў на год, звяртаючыся да гэтай тэмы, выкрываючы чарговыя ашаламляльныя факты. То пасадзяць памочніка кіраўніка дзяржавы і былога міністра сельскай гаспадаркі Ігора Брыло, то справа медыкаў па ўсёй краіне, то выкрываюць адкаты пасярэднікам ва ўсёй прамысловасці, то сам Лукашенко днямі прызнае, што міліцыянты крышуюць бандытаў, як у ліхія 90-е. І тут так і хочацца спытаць, а хто гэта ўсё зрабіў? Што за іншапланетнікі кіравалі все гэтыя гады дзяржавою? Як так атрымалася, што праз 32 гады змагання з карупцыяй яе зрабілася толькі больш? Где деньги? Александр, верни народу эти деньги. Нагадаю, гэта знакамітае відэо, дзе кандыдат прэзідэнты Александр Казулін пытаецца ў іншага кандыдата Александра Лукашэнкі, дзе грошы ў 2006 годзе. Тое, што карупцыя ў Беларусі пабольшала, гэта не публіцыстычная заява. Гэта факт, пра які сведчаць міжнародныя арганізацыі. Калі взяць найбольш аўтарытэтны міжнародны рэйтынг, індекс усведамлення карупцыі арганізацыі Transparency International, то Беларусь у 25 годзе заняла 114 месца са 180 краінаў. Параўнаем з суседзямі. Польшча 53, Літва 32, Латвія 38, Украіна 105, ну і Расія на 154. Хоць хто сярод суседзяў горш за Беларусь, як заўсёды. І, дарэчы, што вельмі паказальна, у 17-19 годах, у перыяд адноснай палітычнай і эканамічнай лібералізацыі, Беларусь займала істотна лепшыя пазіцыі. Знаходзілася там каля 60-70 месца. Аднак, пасля падзеяў 20-го году рэйтынг нашай краіны паступова зніжаўся. І гэта звязана не толькі з уласнай карупцыяй, а з агульным пагаршэннем стану дзяржаўных інстытутаў, незалежнасці судоў, свабоды СМІ, празрыстасці ўлады, фактараў, якія улічваюцца пры гэтых рэйтынгах. Міжнародныя арганізацыі азначаюць структурныя праблемы, якія ствараюць карупцыю, недэмакратычнасць і закрытасць дзяржаўных рашэнняў, адсутнасць грамадскага кантролю, залежнасць судовай сістэмы і высокая доля дзяржаўнага сектара в эканоміцы. Менавіта гэтыя фактары ўплываюць на нізкае месца Беларусі ў сусветным рэйтынгу карупцыі. Улады Беларусі часта падкрэсліваюць, што ў краіне няма такой маштабнай побытавай карупцыі, як у некаторых іншых постсавецкіх дзяржаваў. Слухайце, гэта праўда, бо
мы самі, беларусы, зусім не карупцыйны народ. Мы сваёй большасці любім парадак ва ўсім, паважаем законную бухгалтэрыю, пераважна не ўцякаем ад падаткаў і даўно ўжо амаль не даем хабару супрацоўнікам ДАІ. Карупцыйны ў нас не народ, а сістэма ўлады. Тут і ёсць стратэгічны адказ на гэтае пытанне, чаму квітнее карупцыя. Дзяржаўныя структуры, чыноўнікі ў Беларусі маюць занадта шмат паўнамоцтваў. Калі дзяржава фінансава падтрымлівае прадпрыемствы, то той, хто гэтыя грошы размяркоўвае, будзе мець і спакусу, і магчымасць для карупцыі. Калі чыноўнік вызначае, каму выдаць дзяржаўную замову, каго прызначыць дырэктарам, каму даць льготны крэдыт, каму прадаць дзяржаўную маёмасць, і ён мае пры гэтым даволі сціплы заробак у параўнанні з сваімі сябрамі-бізнесоўцамі, то, вядома, узнікае вялікая спакуса выкарыстоўваць гэтыя паўнамоцтвы для сваёй кішэні. Пры гэтым чыноўнікі, асабліва рэгіянальныя, напэўна, адчуваюць сябе гаспадарамі жыцця, феадаламі в раёне. Яны такімі і ёсць, але да пары да часу, пакуль самы галоўны феадал не пашле іх, ну, як недавно, войска. Вот те взяточники, несуны, пьяницы, разгильдяи, лентяи, они по определенному алгоритму будут поступать в распоряжение министра обороны. Успомнили, что все это вам нагадывает? Граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы. Кто хочет сегодня поработать? А? Прыблізна так сённяшнія кіраўнікі кажуць пра беларускі народ. І сутнасць тым, што все гэтыя грамадзяне не несуць ніякай адказнасці перад народам, выбарнікамі. У Беларусі нікога не выбіраюць. Адказнасць існуе толькі перад іхнім начальствам. Толькі ад яго залежыць лёс і перспектывы любога вінціка ў вертыкалі ўлады. Для доўгатэрміновага зніжэння карупцыі найбольшае значэнне маюць не толькі жорсткія пакаранні, але найперш дэмакратычныя інстытуты, незалежныя суды, свабодная прэса, адкрытыя дзяржаўныя закупкі, палітычная канкурэнцыя, празрыстасць дзяржаўнага кіравання. Так што выснова, сённяшняя выснова, гучыць даволі банальна, але ад гэтага яна не становіцца, можа быць, менш пераканаўчаю. Выснова цыганкова такая: пакуль існуе аўтарытарная ўлада, вертыкаль, непразрыснасць, вялікая роля дзяржавы ў эканоміцы, вся гэта нібыта барацьба з карупцыяй нагадвае бітву з міфалагічнай гідраю. Замест адной галавы вырастаюць дзве новыя. А вы пішыце ў каментарах, наколькі вы часта сустракаліся з карупцыяй, што вы думаеце пра гэтую тэму, а таксама прапаноўвайце мне, магчыма, новыя, больш цікавыя вам сюжэты і думкі для нашай праграмы і для эфіра праграмы «Цыганкоў высновы».